Добрый вечер. Распачинаем навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. І сёння ў аб'ектыве. Беларусь паводле гітлераўскіх стандартаў. Мы это уже проходили в 40-х годах. Распавядзём, да чаго заклікаюць у дзяржаўных медыях. Так как у нас сейчас беспредел везде, поэтому затребовали 2 года. 2 гады за один укус амапаўца. Эта дата является днем позора. 23 лютага – чужое свята. А ці маем свае годныя даты, каб славіць герояў? Конечно, для меня это праздник. Он стал для моей семьи, по крайней мере, более, так скажем, отрицательным. Санкцыі еўразвязу супраць дзеячаў рэжыму Лукашэнкі мусяць быць пашыраныя. Пра гэта заявіла Белсату прадстаўніца адмысловай дэлегацыі Еўрапарламенту ў справах Беларусі Карэн Карлсбро. Не застануцца без увагі захаду і заклікі, што гучаць з дзяржаўных медыяў. А менавіта канчаткова развязаць пытанні пратэстоўцаў за адну ноч. Паводле гітлераўскага ўзору. Ярослаў Сцешак падрабязней. У Беларусі трэба навесці парадак паводле нямецкіх стандартаў. Такі заклік прагучаў напярэдадні ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу СТВ. Вядоўца Алексей Голікаў, які называе сябе прыхільнікам недэмакратычных сілавых захадаў, прыгадаў, як дзейнічалі гітлераўскія вайскоўцы на акупаваных тэрыторыях, віселіцы супраць крадзяжоў на палях і расстрэлы супраць безбілетнікаў. Билеты купили все, кроме одной женщины, приехавшей с ней внучки. Их вывели из поезда и на глазах у всех расстреляли прямо у откоса. Раней пралукашэнкаўскі відэаблогер, удзельнік правакацыяў супраць апазіцыі, а цяпер працаўнік дзяржаўнага СМІ, Голікаў называе пратэстоўцаў жывёламі і востракапытнымі. Молодая особь женского пола копытами ломает автомобиль силовиков. 50-летняя особь женского пола опускается до уровня подростка и публично выражается нецензурной бранью. Голікаў апраўдвае і катаванні, і жорсткія умовы ўтрымання ў изолятары на Крэсціна. Для людей эти условия содержания недопустимы, а вот для животных вполне. Скот в одном углу кучи поедает корм, а в другом опорожняется. Дэгуманізацыя праціўніка, прыём інфармацыйнай вайны і небяспечнай палітычнай прапаганды, нагадвае Паўлюк Быкоўскі. Адразу прыгадваецца прыклад геноцида, які быў выкліканы тым, што частку насельніцтва называлі тараканамі і заклікалі іх забіваць. Гаворка пра геноцид 94-го года ў Руандзе, дзе значную ролю адыграла прапагандысцкае радыё «Тысячы пагоркаў». Жывёламі і непаўнавартаснымі людзьмі назвалі габрэяў гітлераўскія прапагандысты, каб апраўдаць пазбаўленне іх правоў, а потым халакост і пабудову канцлагераў і лагераў смерці. А тэрмін «востракапытныя» адносна пратэстоўцаў раней выкарыстоўваў у інструктажы падначаленых Мікалай Карпянкоў, цяпер намеснік міністра ўнутраных справаў. Сказано разработать, сделать лагерь, ну не для военных, не для интернированных, да, а лагерь для особо острокопытных, для отселения. Экспертыза пацвердзіла, што на аўдыё кажа менавіта Карпянкоў. Тэрмінова пабудаваныя лагеры для апазіцыянераў знайшліся пад Слуцкам, пад Барысавым. Паказанні далі дэманстранты, якіх там утрымлівалі. У 95-м годзе на пачатку сваёй кар'еры Александр Лукашенко распавёў аб станоўчых баках праўлення Гітлера у інтэрв'ю нямецкай газеце «Handelsblatt». Праз некалькі гадоў ён назваў гэты запіс фальшыўкай. А што думаюць грамадзяне пра заклікі дзяржаўнага тэлебачання дзейнічаць метадамі немцаў? Мы это уже проходили в 40-х годах. Я помню, как у меня дядя плакал, когда все это рассказывал. Это я не забуду. И как же можно такое вообще произносить это, я не знаю. Может, у него не было таких дядь. Порядок должен наводиться какими-то способами человеческими. Но не способами, уподобляясь диктаторам, которые уничтожали. Не геноциду уподобляясь. В Беларуси такое невозможно, и пускай они даже не надеются на это вообще в принципе. Поэтому мы так просто не сдадимся. У жніўні і верасні ў дзяржаўных СМІ яшчэ былі спробы заўважыць палітычных іншадумцаў, нагадвае медыаэксперт. Зараз фактично медіа там
выконваюць функцыю часткі агітацыйнай прапагандысцкай машыны. У Еўразвязе уважліва адсочваюць дзеянні палітычнага рэжыму Лукашэнкі. Тое, што мы чуем з Беларусі, у тым ліку наконт гістарычных ракурсаў ды нацысцкай Нямецчыны нас вельмі турбуе. І ў тым, што датычыць свабоды слова, свабоды прэсы, магчымасці працаваць журналістам, гэта базавыя патрабаванні. У Беларусі журналістыку зрабілі злачынствам. Віцэ-старшыня адмысловай дэлегацыі ў справах Беларусі згодная, што санкцыі Еўразвязу супраць атачэння Лукашэнкі трэба ўзмацніць і пашырыць. Штосьці ў нашых сілах, але не ўсё вядома. Мы можам узмацніць санкцыі, можам падтрымліваць законна абраную ўладу, палітыкаў з каардынацыйнай рады. Дзеянні Еўразвязу будуць залежыць ад таго, як развіваюцца падзеі ў Беларусі, заявіла Белсату прадстаўніца Еўрапейскага парламенту. Ярослаў Стешык, Белсат. Суд у справе Віктора Бабарыкі адклалі на нявызначаны тэрмін. Паседжанне мелася адбыцца заўтра, але не адбудзецца ажно цягам найбліжэйшых 2 тыдняў. Пра іншыя судовыя працэсы дня распавядзе Алена Дубовік. Прайшло трэцяе паседжанне ў судовым працэсе над журналісткай Кацярынай Барысевіч і доктарам Артёмам Сарокіным, якіх вінавацяць у раскрыцці медычнай таямніцы пра стан забітага Рамана Бандарэнкі. Сёння сведчыла сястра Рамана Бандарэнкі Вольга Кучарэнка, якая чарговы раз падкрэсліла, што сям'я давала дазвол на публікацыю звестак пра стан Рамана. Паседжанне праходзіць у закрытым рэжыме, сведкі пад падпіскай пра неразгалошванне. Я не могу раскрывать сутнасць сваіх паказанняў. Ну, у сэнсе, акрамя таго, што я ўжо неаднойчы агучвала пра тое, што справа высмактана з пальца і што Каця рабіла сваю справу, яна правярала інфармацыю, якая ўжо да таго часу была ў інтэрнэце. Адвакаты мяркуюць, што да канца тыдня справу разгледзяць. А вось у судовым працэсе над Віктарам Бабарыкам у справе пра хабар у асабліва буйным памеры сёння абвесцілі перапынак як мінімум да 9 сакавіка. Адвакатам прычыны пераносу не паведамілі. Пасля 3-месячнага перапынку працягнуўся разгляд крымінальнай справы супраць 20-гадовай Наталі Раентавай, якую вінавацяць у тым, што укусіла амапаўца Андрэя Хоміша за сцягно. Я считаю, что исковые требования вообще тут неуместны. И, конечно, былые времена за это дали штраф только. А так как у нас сейчас беспредел везде, поэтому затребовали 2 года. Гематомы, якія атрымаў амапавец, аднеслі да цялесных пашкоджанняў, якія не прывялі да кароткачасовай страты здароўя і працаздольнасці. Вынік у справе Наталі абвесцяць заўтра о 10 гадзіне. 1,5 года пазбаўлення волі атрымала 22-гадовая медсястра Юлія Кашаверова за тое, што 3 разы ударыла па міліцэйскім мікрааўтобусе. Суддзя Сергей Будрэвіч прызнаў дзяўчыну вінаватай паводле першай часткі 339 артыкулу «Зацятае хулиганство». То, что там нанесла материальный ущерб, это оплачено, еще какой-то там ущерб. Ну, вопрос не в этом. Вопрос в том, что должно соответствовать наказание соответствию проступка. Тем более она сказала, что она не сама там специально там что-то думала и все остальное. То есть у нее не было цели нарушать этот порядок. Я считаю, что суд до конца не рассмотрел и, считаю, принял неправильное решение. Сёння скончыўся судовы разбор у справе пра паклёп на прадстаўнікоў выбарчай камісіі падчас выбараў у палату прадстаўнікоў у 2019 годзе. Назіральнік Александр Аграйцовіч на сваім YouTube-канале сказаў, што чальцы – фальсификаторы, и гэтым ён зняславіў іхны гонар и годнасць. Не были вызваны ключевые свидетели, не были вызваны потерпевшие, которым у меня были вопросы. Судья решил просто зачитать их ранние допросы. Могу сказать, что прокурор запросил год ограничения свободы с направлением в учреждение открытого типа. Прысуд у справе Александра Аграйцовіча будзе абвешчаны ў пятніцу. Алена Дубовік, Белсат. Яшчэ 2 месяцы за кратамі. До 23 красавіка працягнулі арышт фігурантам справы прэс-клубу. Юліі да Пятру Слуцкім, Але Шарко і Сергею Альшэўскаму. Паколькі на волю не выйшла Ксенія Луцкіна, ёсць падставы меркаваць, што ёй таксама працягнулі тэрмін пад вартаю. Никаких новостей по делу нет. Ну, вот были допросы. Были допросы вот вчера. 22 февраля были допросы. Ну, это так. То есть, ну, никакого движения, ничего нет. Они там сидят, по сути. Сидят и сидят. Наверное, что-то происходит, но что именно, мы не знаем.
Паводле дачкі заснавальніца прэс-клубу Юлія Слуцкая скардзіцца на бесперапынны кашаль, боль у вачах. Таксама да Юліі нерэгулярна даходзяць лісты. 22 снежня у офісе прэс-клубу і дома ў некаторых яго працаўнікоў прайшлі ператрусы, у выніку чаго былі затрыманыя 6 асобаў. Юлію Слуцкую цяпер падазраюць ва ўхіленні ад выплаты падаткаў у асабліва буйным памеры. Астатніх змешчаных пад варту фігурантаў справы ў суудзеле. Пасля 15 сотняў арышту на волю выйшаў аператар Белсату Дмітрый Солтан. Прычына зняволення ён тлумачыць за чысткаю іншадумцаў напярэдадні усебеларускага народнага сходу. Людям приезжали домой, ломились в двери, там парень не хотел открывать, с которым я сидел, парень не хотел открывать дверь, ему там начали выбивать дверь, он в конечном итоге открыл, там кого-то возле подъездов ловили. Еще со мной сидел в камере один парень, которому отбили ноги очень сильно, у него был постельный режим. Аператара Дмітрыя Солтана і журналістку Любоў Лунёву затрымалі ля сталічнай філармоніі 8 лютага. Яны запісвалі апытанні Менчукоў. Любоў Лунёва выйшла на волю на 5 дзён раней. За сюжэты на ютуб-канале Белсату штраф за штрафам прысуджаюць карэспандэнту з Глубокага Змітру Лупачу. Сёння за матэрыял пра вёску Дразды ён сплаціў 1269 рублёў штрафу. Наперадзе суд за матэрыял пра трактары са сцягамі. Афіцыйная прычына пераследу – праца без акрэдытацыі. Зазналі нашыя журналісты і крымінальны пераслед. Суддзя Наталья Бугук прысудзіла Кацярыне Андрэевай і Дар'і Чульцовай па 2 гады пазбаўлення волі. Мужнасць Кацярыны Андрэевай адзначыла нобелеўская лаўрэатка па літаратуры Святлана Алексіевіч у інтэрв'ю газеце «Народная воля». Забойства здзейснілі, але крымінальнай справы не будзе. Следчы камітэт не толькі адмовіўся расследаваць рэзананснае злачынства забойства пратэстоўца Александра Тарайкоўскага. Больш за тое. У ведамстве не жадаюць ні размаўляць, ні прадэманстраваць матэрыялы правярання, ні нават проста аддаць рэчы сына бацькам. Падрабязней Хрысціна Чарняўская. Следчы камітэт не будзе распачынаць крымінальнай справы па факце забойства Александра Тарайкоўскага. Пра такое рашэнне следчага органу бацька Александра Валер Тарайкоўскі даведаўся з афіцыйнага паведамлення пра спыненне справы. Па тлумачэнні і з просьбай азнаёміцца з матэрыяламі справы спадар Валер звярнуўся да следчага. Следователь даже не вышел. Он говорит, с какой целью вы приехали? Я говорю, приехал поговорить и это самое заявление написать. Заявление внизу напишите, там киньте и все. И он даже не вышел. Это отношение, наше отношение вот такое вот. Это те, которые должны защищать, на кого мы должны надеяться. Удава Александра Алена Герман наогул пачула пра рашэнне камітэту ад журналістаў. Праўда, увечары знайшла ў паштовай скрыні ліст з паведамленнем пра адмову распачынаць крымінальную справу праз адсутнасць складу злачынства і грамадска-небяспечнага дзеяння. Накануне приезжал следователь, буквально, наверное, за день или за 2 дня до этих событий. Вернул кое-какие вещи, телефон, ключи, которые у Саши были с собой. Я у него спросила, какие-то вопросы уточняющие задавала. Он говорит, я вам ничего не могу сказать. Дасюль сям'і не вярнулі адзежу, у якой быў забіты Александр, хаця фактычна правяранне абставінаў ягонай смерці завершанае. Падрабязнасці 19 лютага апублікавалі ў тэлеграм-канале следчага камітэту. Сваімі дзеяннямі Тарайкоўскі правакаваў праваахоўнікаў. Яны не ведалі сапраўдных матываў і мэтаў ягоных дзеянняў. Што паводле кіраўніка следчага камітэту дало права выкарыстаць несмяротную зброю, аднак праз збег трагічных абставінаў адно з раненняў аказалася смяротным. На думку кіраўніка праваабарончага цэнтру «Прававая дапамога насельніцтву» Олега Волчыка, гэта можна расцэньваць выключна як пакрыванне незаконных дзеянняў сілавікоў, якім практычна дазволілі ўжываць зброю. В соответствии с Уголовно-процессуальным кодексом, как только отказано в возбуждении уголовного дела, в течение 24 часов следователь должен уведомить и направить постановление об отказе в возбуждении уголовного дела и также предъявить ему материалы для ознакомления, чтобы человек потом мог это обжаловать. Родныя Александра намерены зрабіць усе законныя захады для абскарджвання, каб добиться справядлівасці. Обращаюсь к генеральному прокурору, чтобы отменил вот это закрытие дела, именно дело, чтобы возобновили. Потому что это убийство, натуральное убийство.
Олег Волчык падкрэслівае, пры любым выніку варта фіксаваць бяздзеянне следчых органаў для будучых працэсаў. Пакуль жа сям'і Александра Трайкоўскага і ягоным афіцыйным прадстаўнікам застаецца чакаць адказу на пазоў і магчымасці азнаёміцца з матэрыяламі правярання. Хрысціна Чарняўская, Белсат. 23 лютага – дзень мужнасці, гераізму ці перажытак бальшавіцкай прапаганды. Гэта не беларуская традыцыя, свята нам чужое. Але сёння з днём абаронцаў айчыны Лукашенка павіншаваў сілавікоў, а Святлана Ціханаўская – герояў пераменаў. Няўжо ў нашай гісторыі няма іншай даты, больш адпаведнай нагоды, каб віншаваць мужчынаў, каб згадваць сапраўдны гераізм беларусаў, высвятляла Юлія Цяльпук. 23 лютага мітынг прыхільнікаў дзейнага рэжыму на плошчы Перамогі ў сталіцы. Тут і сучасны расійскі сцяг, і серб з молатам, партрэты Леніна, Сталіна ды расцяжка бессмяротнага палка. Курс на захаванне савецкіх традыцыяў і інтэграцыю з Расіяй Александр Лукашенка ўзяў адразу пасля прыходу да ўлады. У Беларусі шмат такіх рэчаў, якія працягваюцца з савецкіх часоў. Пачынаючы ад вуліц, заканчиваючы святамі, все это працяг савецкай традыцыі. Калі в 91-м здавалася, што все это хутка адамрэ, то наадварот свой час улада взяла на ўзбраенне і рашыла працягваць все гэтыя савецкія традыцыі. Другая справа, што значная частка беларусаў жыве ў расійскай інфармацыйнай прасторы, перадусім праз тэлебачанне, успрымаючы расійскія святы як свае. У меня есть муж, 2 сыновей. Конечно, для меня это праздник. Прекрасный советский праздник. А так как я бывший военнослужащий, всецело его целиком и полностью поддерживаю. Нравится вам это или не нравится? Заўсёды віншую свайго бацьку, тому што ён сапраўды служыў у Германії. І для яго гэта дата, яна грае роль, таму я яго заўсёды віншую. Але брата, напрыклад, не віншую, тому што я лічу, што пераўтвараць яго ў дзень усіх мужчын. Он стал для моей семьи, по крайней мере, более, так скажем, отрицательным в сфере событий политических в стране. Потому что в этих событиях участвовали в том числе и военные. Вядомы дызайнер Уладзімір Цэслер сёння павіншаваў абаронцаў са святам 23-34 лютага. Такі нумар у артыкулу адміністратыўнага кодэксу Беларусі парушэнне парадку і правядзення масавых мерапрыемстваў, паводле якога пасля выбараў дзясяткі тысяч беларусаў прыцягвалі да адказнасці. Затрыманні і здзекі над апазіцыяй ажыццяўляюцца дагэтуль рукамі сілавікоў, якія таксама сёння святкуюць Дзень абаронцы айчыны. Калі зазірнуць у гісторыю, то свята 23 лютага з'явілася ў 1922 годзе як Дзень чырвонай арміі. У 1945 перайменавалі ў Дзень савецкай арміі. У 49 годзе пашырылі да Дню савецкай арміі і ваенна-марскога флоту. А пасля распаду СССР далі нейтральную назву Дзень абаронцаў айчыны. Пытанне, якіх абаронцаў і якой айчыны. 23 лютага пад Нарваю і Псковам нямецкім акупантам далі рашучы адпор. Тэзіс для прапагандыстаў прапанаваны тады наўпрост Іосіфам Сталіным. Гісторык Ігар Кузняцоў у ліку іншых калегаў-даследнікаў кажа, ніякай перамогі не было. Большевики разрушили армию, они уничтожили офицерство, и в результате не было армии, кому противостоять Германии. Самое главное, что территория Беларуси была оккупирована. Через несколько дней началась немецкая оккупация, потом уже сменилась, соответственно, 20-й год уже польская оккупация, поэтому эта дата является днем позора. Але казаць пра гэта афіцыйна будуць не пры гэтай уладзе. Можна будзе патлумачыць людям, што вось чаму гэта свята не мае аднашэння да Беларусі. Конечно, пэўная інерцыя будзе, калі, напрыклад, людзі будуць там абурацца, што вось такая традыцыя там, нават без палітыкі, просто што вось такое мужчынскі нейкі дзень. Але, як я ўжо казал, ёсць альтэрнатывы, можна прапанаваць. Сярод прапановаў аналітыкаў у якасці агульна-мужчынскага свята мог бы прыжыцца міжнародны дзень таты, які святкуюць у 3-ю нядзелю чэрвеня. Абаронцаў айчыны ж можна віншаваць у іншую дату. Напрыклад, у агульнаславянскі дзень бітвы пад Грунвальдам. Юлія Цяльпук, Белсат. Каго можна лічыць сапраўднымі абаронцамі Беларусі, нашымі героямі? Мы запыталі жыхароў Менску. Абаронца – гэта мужчыны з прынцыпамі. Прынцыповыя мужчыны. Мой муж прынцыповы, таму уже 810 рублёў мы уже ахвяравали державе за свои погляды. Принято было, кто хотя бы в армии служил, но это было раньше, а сейчас, наверное, сложно сказать. Ну, по крайней мере, не современная наша армия и не милиция. Герои те, которые сейчас сидят в тюрьме незаконно. Там, где мы стоим, сбивали людей.
была елочка, там уже поставленная, и тут сбивали, и летели бомбы. И вот тыя люди, и жанчыны, и мужчины, и они оборонцы. Защитники – это те, которые сегодня кто-то празднует, а кто-то сегодня защищает рубежи нашей Родины. Вот это и есть защитники Родины. Тяжко адказаць на гэта пытанне, потому что те, кто повинен оборонять отчину, яны не робят этого. Мне кажется, это праздник вообще всех мужчин, независимо от того, служили они или нет. Потому что, прежде всего, наши мужчины защищают нас. Это самое главное. Трудно ответить сейчас на этот вопрос, кто нас защищает. По-моему, сами себя защищаем, если честно. Потому что, к сожалению, наша армия стала нас обижать. Замоўчванне інфармацыі, якое практыкуюць улады, мае два бакі. З аднаго боку, гэта іх абараняе, але з другога пагражае грамадству. І рэч не толькі ў палітыцы, але і ў бяспецы жыццю. Чаму і як падкантрольнасць медыяў можа прывесці да страты здароўя і жыцця, даведаемся ў размове Святланы Калінкінай. Адразу пасля аб'ектыву. Я ж развітваюся. Усяго вам самага добрага.